2020 год об'явлений годом малої родзімы. Напэўна, кожны чалавек, які нават і не жыве ў сваіх мясцінах, напэўна, з замілаваннем успамінае тыя мясціны, дзе прыйшлося правесці дзяцінства. Бо ў кожнага ёсць малая радзіма. Гэта той куточак, дзе радзіўся, жыў, дзе прайшло дзяцінства, што помніш на дзіва, куды б не заехаў і дзе б ты не быў. Можа, гэта горад з яго мітушнёю, у многіх ціхія вёскі, ля рэк, ручаёў, а мая радзіма — мілы сэрцу хутар, з хатаю і лугам пасярод палёў. Хто не быў, не бачыў, можа не паверыць, прыгажосць такую трудна дзе сыскаць. Калі з хаты выйдзеш, сцяжынак не змерыць, а палі наўкола вокам не абняць. Вось такі малюнак пейзажа маёй малой радзімы у мяне вечна перад вачыма, бо ўспамінаецца ўсё да апошняй крупіцы. Часта ўспамінаю хату тую, дзе мяне мама нарадзіла, дзе яшчэ зусім малую, а ўжо рабіць усё вучыла. Гэта быў хутар між палёў, і толькі з хатаю і лугам, адчынены для ўсіх вятроў, благаславёны толькі Богам. Да хаты сцежачка вяла праз поле каля луга, заўжды прыкметнай ледзь была, бо збажына хавала глуха. Я тую сцежачку знайсці магла і сярод цёмнай ночы, не збіцца і па ёй прайсці, хоць цесна завязаўшы вочы. Ведала, дзе камень там ляжыць, каб абысці, як між калонаў, і дзе глыбока, можа быць, разора пасярод загонаў. А наўкол хаты збажына, як спеласцю была наліта, я з мамаю альбо адна, з маленства жала там штолета. Якой шчасліваю тады была, нібы на крылах там лятала, ці то рабіла, ці ішла, мне ўспамінаецца, як кожны дзень спявала.